Амаль у 3 разы ў параўнанні з аналагічным перыядам мінулага года павялічылася колькасць замежных турыстаў у рэгіёне. Толькі за першыя 3 тыдні 2019-га бязвізавы Гродна наведала больш за 3,5 тысячы замежнікаў з 22 краін свету. Геаграфія застаецца традыцыйнай. Найбольшую цікавасць да нашага рэгіёна праяўляюць жыхары Польшчы, Латвіі і Літвы. Тым не менш, беларускі накірунак прываблівае таксама грамадзян Эстоніі, Італіі, Іспаніі, Вялікабрытаніі, Францыі, ЗША, Албаніі, Фінляндыі, Індыі і некаторых іншых краін. За ўвесь перыяд дзеяння бязвізавага рэжыму у нас пабывалі прадстаўнікі амаль усіх 77 краін свету, якія маюць права без віз наведвацца ў гродзенскі рэгіён.